Добры дзень, шаноўныя гледачы, вас вітае прэс-клуб культуры і мастацтва. Сённяшнюю нашу сустрэчу мы прысвячаем важнай святой даце ў гісторыі нашай краіны, даце, якая шмат у чым вызначае сёлета культурнае, творчае жыццё нашай краіны. Гэтую дату не могуць абмінуць увагай творцы, якія працуюць у розных відах і жанрах мастацтва. Сёлета Беларусь адзначае 80-годдзе вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. І таму тэма нашай відэаканферэнцыі гучыць так: у палотнах, песнях і кіно. Памяць пра бітву за Беларусь. І госця нашай студыі, начальник аддзела па кінематаграфіі Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь Ірына Владзіміровна Дрыга. Ірына Владзіміровна, добрый дзень. Добрый дзень. Рады вітаць вас. Сёлета дзве значныя даты адзначае Беларусь, акрамя згаданай святой даты 80-годдзя вызвалення ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў, яшчэ і стагоддзе айчыннага кінематографа. Вось такое цікавае даволі гістарычнае супадзенне, і так сталася, што у розных відах мастацтва, у тым ліку ў экранным мастацтве, тэма вялікай айчыннай вайны была заўсёды ў прыярытэце, адной з цэнтральных, таму што так склаўся гістарычны лёс нашага народа, і мастацтва не магло не рэагаваць на тыя гістарычныя выпрабаванні, якія выпадалі на лёс нашага народа. І наколькі я ведаю, сёлета значная ўвага будзе надавацца папулярызацыі, дэманстрацыі тых стужак з нашага залатога фонду, якія ў тым ліку раскрываюць тэму вялікай айчыннай вайны. Раскажыце, калі ласка, на пачатку вось аб тых праектах, якія запланаваны да дзвюх гэтых значных дат у галіне кінематаграфіі. Што мы сёння пабачым на экранах, у тым ліку з залатога фонду. Добрый дзень яшчэ раз. Усю працу па падрыхтоўцы да святкавання 80-годдзя вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў арганізоўвае, каардынуе рэспубліканскі арганізацыйны камітэт. І па яго даручэнні з лютага гэтага года у кінотэатрах, ва ўстановах адукацыі, ва ўстановах культуры праходзіць акцыя, калі навучэнцам, студэнтам бясплатна паказваюць лепшыя фільмы аб вялікай айчыннай вайне. Аснову гэтага спіса складаюць фільмы беларускай нашай вытворчасці, нашай нацыянальнай кінастудыі «Беларусь фільм». Гэтыя фільмы паказваюцца дзецям, а перад фільмамі, зразумела ж, выступаюць кіназнаўцы, гісторыкі, музейныя работнікі, бібліятэчныя работнікі, якія расказваюць і аб падзеях, якім прысвечаны фільм, і крышачку аб гісторыі гэтага фільма. Такія паказы, як я ўжо сказала, ідуць аж з лютага гэтага года, і прыцягваюць шмат навучэнцаў. Для навучэнцаў гэта бясплатныя паказы, а калі асобныя сеансы ладзяцца для іншых грамадзян, іншых гледачоў, то гэтыя фільмы ім паказваюць, як звычайным гледачам, на платнай аснове. Цікавасць да гэтых праектаў вялікая, паказваюць іх не толькі ў сталіцы, не толькі ў абласных цэнтрах, але і ў раёнах, і на кінаперасовачных установках аграгарадкоў. У гэты спіс увайшло 16 фільмаў беларускай вытворчасці, гэта мастацкія фільмы, гэта дакументальныя фільмы, а таксама нашы калегі з Расійскай Федэрацыі, Мосфільм і Дзяржфільмафонд Расійскай Федэрацыі таксама падзяліліся з нашымі пракатчыкамі на безвазмезднай, безвыплатнай аснове лепшымі савецкімі фільмамі, якія ствараліся у Савецкім Саюзе і зараз засталіся на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, каб яны таксама былі паказаны ў межах гэтай акцыі. Але не толькі залатым фондам будзе адзначаны сёлетні год, бо, зразумела ж, і да юбілейнай даты, не проста да юбілейнай даты, а таму што наспеў час новага асэнсавання падзей вялікай айчыннай вайны. Нашы кінематаграфісты ствараюць і новыя фільмы. 2 мая гэтага года адбудзецца прэм'ерны паказ мастацкага фільма «Час вяртацца, время вернуться», прысвечаны такой, напэўна, не вельмі шырока вядомай падзеі при падрыхтоўцы аперацыі «Багратыён», калі нашы беларускія партызаны адшукалі праход праз Дрыгву, Казалось, ніхто не можа прайсці, яны яго знайшлі. Там была пракладзена драўляная дарога, такі драўляны шлях
по якому смогли зайсці ў тыл ворага і наши сухапутныя сілы савецкай арміі, і нават танкі. І вось гэтай падзеі, гэтаму эпізоду прасвечана новая мастацкая стужка. Ну, дарэчы, прэс-паказ для журналістаў і для экспертаў гэтага фільма адбудзецца 16 красавіка ў кінатэатры «Беларусь». А святочная прэм'ера адбудзецца 2 мая. Галоўны экран гэта будзе, зразумела, Дом кіно ў 18 гадзін. Ну і гэты фільм будзе паказаны ў абласных, у раённых цэнтрах. А пасля гэтага на працягу некалькіх месяцаў будзе дэманстравацца па ўсёй нашай краіне. У неігравой дакументальнай форме таксама нашы кінематаграфісты ствараюць фільмы, але тут тэма крышачку больш сумная, менш гераічная. Гэта 2 стужкі, прысвечаныя геноциду беларускага народа, канцэнтрацыйным лагерам і спаленым вёскам нашай краіны. Ну і ў анімацыйнай форме, здавалася бы, не вельмі проста увасабляць тэму Вялікай Адчайнай вайны ў анімацыі, але ж нашыя кінематаграфісты маюць такі вопыт. На працягу апошніх 5-6 гадоў яны стваралі міні-фільмы, прысвечаныя такім тэмам, як дзеці на вайне, як нават геноцид беларускага народа з 263 ночы, анімацыйны фільм па такой цяжкай тэматыцы. А ў гэтым годзе гледачам будзе прадстаўлены фільм, які складаецца з 5 навел «Мемарыяльныя комплексы Беларусі». Гэта гісторыя тых падзей, якім прысвечаны мемарыяльныя комплексы, і гісторыя стварэння сваіх мемарыяльных комплексаў. Там анімацыйныя тэхнікі, тэхналогіі будуць спалучацца з дакументальнымі здымкамі мемарыяльных комплексаў, і так, як яны выглядаюць зараз. Так што ў кінатэатрах з'явяцца і новыя фільмы на ваенную тэматыку. Ну, а, дарэчы, праграма мерапрыемстваў, я магу сказаць пра культурныя мерапрыемствы, яна вельмі насычаная, і не трэба думаць, што ўсе мерапрыемствы, якія прысвечаны юбілейнай даце, яны будуць сканцэнтраваны толькі 1, 2, 3 ліпеня. Гэтыя мерапрыемствы пачаліся і праходзяць ужо зараз. Акрамя той кінаакцыі, пра якую я ўжо казала, праводзіцца таксама на базе Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтва, яна праводзіцца сакавіка гэтага года. Паказ для вучнёўскай, студэнцкай моладзі ўсіх рэгіёнаў Беларусі харэаграфічнага праекта універсітэта «Лінія памяці год вайны». Гэта пластычны спектакль, які паставіла выкладчыца універсітэта Вольга Шамрова з удзелам сваіх калег і студэнтаў універсітэта, з якім яна працуе. Гэты пластычны спектакль карыстаецца вялікай цікавасцю. Ну і каб усе маглі яго паглядзець, то студэнты, навучэнцы прыязджаюць ва універсітэт, там ёсць спартыўна-культурны комплекс, дзе можна паказаць вялікую пастаноўку з вялікай колькасцю людзей, з дэкарацыямі. Ну а пасля гэтага, калі гэта не мінчане, яшчэ мы ім прапануем наведаць музей гісторыі Вялікай Айчыннай вайны. Таксама аб'яўлена ўжо і праводзяцца 2 конкурсных праекты, якія разлічаны на вучнёўскую моладзь. Гэта харавая акцыя сярод харавых калектываў дзіцячых школ мастацтваў, музычных коледжаў, спаборніцтва своеасаблівае на выкананне харавых твораў патрыятычнай тэматыкі. Лепшыя з гэтых калектываў, якія будуць адабраны па выніках абласных канцэртаў, яны змогуць прыняць удзел у выніковым мерапрыемстве акцыі «Харавое вечар», якая пройдзе у верасні гэтага года напярэдадні, як мы спадзяемся, Дня народнага адзінства, і падсумуе вось гэты вялікі харавы чэлендж, як правільна сказаць, вялікую харавую акцыю, якая праходзіць зараз. Ну а сярод для дзяцей таксама абвешчаны рэспубліканскі мастацкі конкурс патрыятычнай тэматыкі. Праходзіць ён, пачынаючы ад школ мастацтва на раённых, на абласных узроўнях, а лепшыя творы, якія будуць адабраны ў рэгіёнах па выніках гэтага конкурсу, яны будуць прадстаўлены на самай, наверное, знакамітай выставачнай пляцоўцы нашай краіны у Нацыянальным мастацкім музеі. Гэта, напэўна, будзе не першая выстава дзіцячых твораў, якая праходзіць у галоўным мастацкім музеі нашай краіны. Таксама пачалася не так даўно, 26 сакавіка, акцыя «Разам з мастацтвам». Гэта праект, які быў зладжаны Міністэрствам культуры упершыню ў мінулым годзе, ну і зараз атрымаў свой працяг. Нашы творчыя работнікі
маладыя, але якія ўжо маюць поспехі ў творчасці, ў кар'ерным сваім росце, з'яўляюцца лаўрэатамі міжнародных конкурсаў. Яны выязджаюць у навучальныя установы, ва установы культуры і Мінска, і абласных цэнтраў, і самых галоўных раённых цэнтраў, дзе праводзяць адкрытую дыялоговую пляцоўку з моладдзю, якая прыходзіць пагутарыць з імі, расказваць аб тым, як яны дабіліся такіх поспехаў, што для гэтага зрабіла краіна. Ну а потым ладзяць канцэрты сваіх твораў, прыцягваюць таксама і мясцовых талентаў для ўдзельнікаў гэтай дыялогавай пляцоўкі. Але наперадзе, як кажуць, чым хутчэй мы набліжаемся да галоўнай нашай даты, тым больш у нас з'яўляецца акцыя. У мяне перада мной ляжыць цэлы план падрыхтоўкі правядзення асноўных культурных мерапрыемстваў, прысвечаных 80-гадавіне вызвалення Беларусі. І тут, акрамя таго, што я назвала, яшчэ ёсць шэраг так называемых сквозных акцый, якія праводзяцца і будуць праводзіцца ў нашай краіне. Упершыню будзе наладжана такая акцыя, гэта, дарэчы, ініцыятыва нашых вышэйшых навучальных устаноў і сярэдніх спецыяльных, як масавае выкананне песень ваенных гадоў з песняй к пабедзе. Ну, да перамогі, выбачайце, з песняй к пабедзе, з песняй да перамогі. Не буду раскрываць менавіта, у якіх кроках гэта будзе праводзіцца, але наша моладзь апранутая, по-сучаснаму, з музычнымі інструментамі, хто ж чым валодае, хто гітарай, хто баянам, будзе звяртацца у людных месцах нашых гарадоў. Гэта і вакзалы, гэта і пляцоўкі перад гандлёвымі цэнтрамі, перад нашым камароўскім рынкам, гэта і пераходы там где-то, магчыма, падземныя пераходы. І так, быццам знянацку, станавіцца і выконваць папулярныя песні, пачынаючы ад знакамітай Кацюшы, і завяршаючы Днём перамогі і іншымі песнямі, якія ведаюць усе. І будзе не проста сама спяваць, але прапаноўваць людзям, якія знаходзяцца побач з ім, які праходзяць проста міма, таксама далучацца да іх і выконваць гэтыя песні. Мы бачылі, як такія імправізаваныя спеўныя гурткі ўзнікалі ў мінулым годзе, калі святкавалі Дзень перамогі, Дзень незалежнасці. І вырашылі, што калі не заўжды хапае баяністаў, спевакоў, так мы ім дапаможам, моладзь пойдзе ў народ і мастацтва пойдзе ў масы. І гэта будзе не толькі ў Мінску, гэта будзе ва ўсіх рэгіёнах. Так што калі вы у святочныя ці перадсвяточныя дні дзесьці убачыце, што людзі спяваюць, дык ведайце, што гэта акцыя таксама ў гонар свята. І з 10 сённяшняга дня, з 10 красавіка, якраз час таму пачалася гэтая акцыя ў музеі гісторыі Вялікай Адчыннай вайны. Узноўлена таксама такая форма ўзаемадзеяння творчай інтэлігенцыі, культуры і нашай арміі, як агітбригады. Акцыя «Баявая агітбригада» будзе заключацца ў тым, што нашы творчыя работнікі, якія працуюць у розных творчых жанрах, у розных узростах, будуць выязджаць у нашы вайсковыя часткі, таксама ў ўсіх рэгіёнах Беларусі, ва ўсіх абласцях. Сустракацца з ваеннаслужачымі, гутарыць з імі, расказваць аб тых падзеях, якой прысвечана гэтая акцыя, аб 80-годдзі вызвалення Беларусі, і, зразумела, даваць выступленні агітбригады. Гэта такі міні-канцэрт, натхнённы тым вопытам выездаў такіх агітбригад, якія калісьці былі ў гады Вялікай Адчыннай вайны на фронце. У мірны час таксама шэфская праца вельмі актыўна развівалася з боку творчай інтэлігенцыі над нашымі ўзброенымі сіламі. І зараз гэтая практыка, не скажу, што ўзнаўляецца, бо яна не была ў заняпадзе, але пашыраецца і ахоплівае не асобныя вайсковыя часткі, а ўсе нашыя рэгіёны. Таксама вось такое цікавае мерапрыемства. Яшчэ адзін рэспубліканскі фестываль, які прымеркаваны да 80-годдзя вызвалення Беларусі, гэта фестываль «Беларусь, моя песня». Пачаўся ён 2 лютага ў Палацы Рэспублікі і завершыцца, як мы мяркуем, у ліпені. Што мае пад сабой гэты фестываль? Пры дапамозе Міністэрства культуры, арганізацыйнай і фінансавай, майстры мастацтваў і артысты-аматары з кожнай вобласці Беларусі, з горада Мінска, маюць магчымасць даць свой канцэрт на пляцоўцы Палаца Рэспублікі. Праглядаюць іх творы не толькі шматлікія гледачы, але і спецыяльная адборачная камісія, якая адбірае лепшыя нумары, лепшых выканаўцаў
для удзелу ў фінальным гала-канцэрце. Хочу адказаць, што такая практыка ўзноўлена намі, ну, амаль што 20 гадоў. Упершыню за 20 гадоў спробы правядзення такога фестывалю, такіх справаздачных канцэртаў былі ў 2006 годзе. Вельмі аб гэтым прасілі артысты з рэгіёнаў, і вось мы дапамаглі ажыццявіць артыстам многім іх мару выступіць на галоўнай сцэнічнай пляцоўцы краіны. Ну і зразумела, гэта смотр таго, чаго дабілася наша культура, нашы творчыя работнікі за гады мірнага жыцця, як захоўваюцца ў нас традыцыі, якія ў нас маладыя таленты з'яўляюцца. Ну а для мінскай публікі гэта магчымасць убачыць тых артыстаў, лепшых, зразумела, артыстаў, калектывы, якія ў нас працуюць у рэгіёнах. Ну і зразумела ж, самае шырокае кола мерапрыемства будзе ў нашых музейных і бібліятэчных установах. Не магу вам нават усё пералічыць, бо тут гэтых мерапрыемстваў толькі музейных амаль што 50. Гэта выставы ў нашых рэспубліканскіх музеях, усіх, пачынаючы ад музея гісторыі Вялікай Айчыннай вайны, нацыянальнага гістарычнага музея, да такіх, можна сказаць, профільных музеяў, у якіх асноўны профіль іншыя гістарычныя перыяды ці іншыя асобы, але яны таксама знайшлі магчымасць, знайшлі цікавыя матэрыялы для правядзення выстав, прысвечаныя і падзеям Вялікай Айчыннай вайны на тэрыторыі Беларусі, генацыду беларускага народа, самае галоўнае падзеям, звязаным з вызваленнем нашай краіны ці таго рэгіёна, дзе яны знаходзяцца. Ну а наши літаратурныя музеі, Янкі Купал, Якуба Коласа, Дзяржаўны музей гісторыі беларускай літаратуры, зразумела, прысвячаюць свае часовыя экспазіцыі, свае выставы, ролі нашых класікаў беларускай літаратуры у гады вайны і ў вызваленні, і іх творчасці, якая была, скажем так, напоўнена падзеямі Вялікай Айчыннай вайны, але ўжо развівалася ў пасляваенны час. Таму мерапрыемстваў у нас будзе вельмі шмат, знойдуць сабе магчымасць паўдзельнічаць у іх амаль усе і ўзроставыя, і сацыяльныя катэгорыі. Як вы чулі, ад дзетак мы ахопліваем да старэйшага ўзросту, старэйшага пакалення для ветэранаў. Ну і галоўнае, што гэтыя мерапрыемствы яны пойдуць у народ. Не чакаем мы, пака да нас прыйдзе там слухач, глядач ці удзельнік мерапрыемства, а ідзем да людзей. Ну і зразумела ж, на рэспубліканскім арганізацыйным камітэце разгледжана і зацверджана праграма агульнарэспубліканскіх асноўных мерапрыемстваў. Гэта будзе і урачысты сход, і святочны канцэрт «Шлях да незалежнасці», які пройдзе 2 ліпеня ў палацы рэспублікі. Таксама будзе гэта канцэрт, не проста канцэрт, як мы ўжо звыклыя больш там выкананнем любімых песень з нейкім канферансам. Не, гэта будзе прадстаўленне, у якім рэжысёрска-пастановачная група з дапамогай вядучых паспрабуе асэнсаваць, якім жа шляхам мы падышлі да нашай незалежнасці, як перамога, вызваленне сталі падмуркам нашай сённяшняй суверэннай незалежнай Беларусі. Таксама у нас адбудзецца і, як і абяцалі, як прымалася рашэнне ў юбілейныя гады, калі юбілей вызвалення ці перамогі, гэты год якраз такі, адбудзецца ваенны парад. І ў межах гэтага ваеннага парада будзе традыцыйна грамадзянскі блок, наша рэжысёрска-пастановачная група, якая створана на базе універсітэта культуры і мастацтва, зараз працуе над рэпетыцыямі масава тэатралізаванага эпізода 80 пераможных гадоў, 80 пабедных лет, дзе яна ў 8 эпізодах з дапамогай аўтаплатформаў, на якіх будуць размяшчацца рэквізіт і артысты, паспрабуе увасобіць тыя галоўныя нашыя дасягненні і ў прамысловасці, у асваенні космоса, і ў распрацоўцы электронна-вылічальнай тэхнікі, і ў спорце, і ў культуры, і ў сельскай гаспадарцы, і ў іншых сферах. Самыя нашы буйныя дасягненні, якіх дабіўся беларускі народ за гэты 80 гадоў мірнага жыцця. Ну, будзе вельмі відовішчнае мерапрыемства. Правда, зараз рэжысёрска-пастановачнай групе не вельмі проста, бо шмат людзей, тэхнічных сродкаў шмат касцюмаў, шмат рэквізіта. Ну, але чым больш працуеш над падрыхтоўкай, тым лепшым зробіцца вынік. Зразумела, будзе ў нас і такое традыцыйнае, стаўшы традыцыйнае мерапрыемства, як узнагароджанне работнікаў культуры і канцэрт майстроў мастацтва Беларусі ў Вялікім тэатры. Гэтая падзея, калі
военный парад и наш театрализованный эпизод будут 3 ліпеня, непосредственно у дзень свята, у дзень незалежнасці, раніцай, то гэта мерапрыемства будзе ўжо вечерні час у Вялікім тэатры Беларусі. 3 гады таму кіраўнік нашай дзяржавы Александр Григорьевич Лукашенко наладзіў такое свята, запрасіў тады у Вялікі тэатр творчую інтэлігенцыю, актывістаў грамадскіх аб'яднанняў, дзе яны змаглі ўбачыць канцэрт наших майстроў Вялікага тэатра Беларусі. Потым да гэтай традыцыі далучылася і ўзнагароджанне лепшых работнікаў культуры. Ну і сёлета гэта таксама будуць і ўзнагароды нашим сучасным работнікам культуры, але і канцэртная праграма, і выстава, якая будзе налажана у фае Вялікага тэатра, яна будзе прысвечана дасягненням беларускай культуры зноў жа за 80 гадоў мірнага жыцця. Пасляваенны час гэта быў якраз час росквіту і нашых народных калектываў, харавых, харэаграфічных, якія зараз, маючы ўжо статус нацыянальны, акадэмічны, захоўваюць і развіваюць народную спадчыну. Гэта быў і час станаўлення нашага балетнага мастацтва. Балет Валянціна Елізарева, які стаў сусветнай з'явай, гэта якраз прадукт нашага пасляваеннага часу, і опернага мастацтва, і эстраднага мастацтва, песняры, верасы, сябры, творчасць якіх таксама будзе закранута ў гэтым канцэрце. Гэта таксама дасягненні нашага мірнага жыцця. Таму гэта будзе такая, калі раніцай у нас будзе справаздача аб усіх дасягненнях краіны, то гэта менавіта аб культурных дасягненнях нашай Беларусі. Ну і завершыць святочны дзень 3 ліпеня у 22 гадзіны, як мы зараз мяркуем, гэта гала-канцэрт беларуска майстроў мастацтва Беларусі, Расіі, Казахстана ў рамках мерапрыемства саюзнай дзяржавы героям-пераможцам памяць на стагоддзі. Таксама упершыню мы ладзім, традыцыя збірацца каля стэлы вечарам святочнага дня 3 ліпеня налічвае уже, напэўна, не 1 десятак гадоў, але ўпершыню гэта будзе сумесны праект Беларусі і Расіі, якой далучыцца і калектыў з Казахстана. І гэта будзе канцэрт падзяка усім сынам, дачкам народаў Савецкага Саюза, якія калісьці вызвалялі Беларусь, якія загінулі тут, якіх мы разам памятаем і разам успамінаем. Адметнай рысай гэтага канцэрта будуць не толькі сольныя выступленні зорак беларускай, зорак расійскай музычнай культуры, але і іх сумесныя дуэты. Ну і не буду расказваць аб усіх, скажам, сюрпрызах, якія рыхтуе гэты канцэрт, але у гэтым канцэрце будуць і падарункі ў выглядзе мега-зорак расійскай эстрады, якія таксама зараз збіраюцца прыняць у ім удзел і парадаваць сваіх беларускіх сяброў сваёй творчасцю. Вось такая вялікая праграма культурная намечана ў нас і ажыццяўляецца прысвечана 80-годдзю вызвалення Беларусі ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. Ірына Владимировна, вельмі важны і вялізны пласт мерапрыемстваў, праектаў вы згадалі, які накіраваны менавіта на маладое пакаленне, на дзяцей, юнацтва, моладзь. І таксама вы вельмі трапна заўважылі тое, што тэма, калі мы разглядаем вось не пласт гераічных учынкаў нашага народа, а калі мы звяртаемся да тэмы генацыду народа, калі мы звяртаемся да ахвяр сярод мірных грамадзян Беларусі, то казаць, размаўляць пра гэта даволі складана менавіта з юнай, з маладой аўдыторыяй. Мне хацелася пацікавіцца, напрыклад, па выніках кінаакцый, якія водгукі, можа быць, паступаюць так да арганізатараў, Міністэрства культуры, ад рознай аўдыторыі, ад тых жа выкладчыкаў, наколькі яно эфектыўна такія паказы уздзейнічаюць на маладую публіку, наколькі гэта дапамагае данесці да іх у правільнай форме гэты важны пласт гістарычнай інфармацыі. Супрацоўнікі нашых кінапракатных арганізацый, якія назіраюць, як праходзяць сеансы і удзельнічаюць у правядзенні перадсеансавых мерапрыемстваў і адсочваюць усе, скажем так, водгукі, ідуць водгукі станоўчыя, хаця, зразумела, глядзець гэтыя карціны няпроста. Калі ў сучасным кінематографе, я не кажу пра беларускі, ну, але, можа, і пра расійскі, да тэмы вайны ёсць раз-пораз нейкае такое стаўленне, як нейкай, ну, такой гульні, то тыя фільмы, якія здымаліся і на Беларусфільме, і на Мосфільме, і на іншых
кінастудыях Савецкага Саюза пра Вялікую Адчынную вайну савецкі час, яны вельмі такія сур'ёзныя і нават даже цяжкія. І можа адразу ж дзецям і цяжка гэта ўспрыняць, але пасля праглядаў адбываюцца гутаркі настаўнікаў, гутаркі тых гасцей, якія запрашаюцца на прагляды з дзецьмі, ну і дзе дзеці дзеляцца сваімі ўражаннямі і атрымліваюць адказы на тыя пытанні, калі ім штосьці не зразумела ў гэтых фільмах. Ну, але ж адносіны да гэтага праекта вельмі станоўчыя, тым больш, што да нас у Міністэрства культуры паступалі водгукі, можа, не ад гледачоў гэтых праектаў, ну, але, напэўна, ад бацькоў, ад сталых людзей, якія дзякавалі за тое, што на шырокі экран, на кінаэкран, не на тэлебачанне, не на інтэрнэт вярнулася вось тое савецкае кіно, бо яно мае вялікі выхаваўчы эфект. Акрамя шырокага спектру адмысловых мерапрыемстваў да 80-х гадавіны вызвалення Беларусі, шмат напрацовак маюць таксама нашы тэатральныя установы, канцэртныя установы, калектывы. І мы памятаем, што летась вялізнае такое станоўчае ўражанне на публіку стварыў першы фестываль «Перамога». Так, да яго арганізацыі, у тым ліку, вы прычыніліся у свой час. Ці можам мы крышачку расказаць, што сёлета мы побачым на тэатральных сцэнах у рэчышчы тэмы вызвалення нашай краіны, абароны нашай радзімы? Ну, радуе тое, што амаль усе тэатры Беларусі, ну, за выключэннем, можа быць, не асобных, у якіх прэм'еры былі мінулага, пазамінулага года, але там, дзе не было такіх свежых прэм'ер, яны амаль усе абнавілі свой рэпертуар спектаклямі, прысвечаным Вялікай Айчыннай вайне, і прапануюць гледачам прэм'еры. Прычым, што цікава, гэта не толькі тэатры драмы, но і лялечныя тэатры таксама уздымаюць вось такую тэму. Наконт фестываля «Перамога» на гэты год ён не плануецца, ну, але ж, напэўна, калі там спектаклі апошніх 2 гадоў, то гэта ўсё будзе прымеркавана да наступнага года, да святкавання юбілея Перамогі. Ну, і некаторыя нашы тэатральныя установы адыходзяць ад такіх традыцыйных формаў, як спектакль, ці, калі гэта музычны тэатр, канцэрт, як, напрыклад, Вялікі тэатр Беларусі, яны рыхтуюць такую музычна-харэаграфічную дзею, якая будзе паказана напярэдадні, якраз 3 ліпеня будзе прысвечана вызваленню Беларусі. Ставіць яе галоўны балетмайстар Ігор Паўлович Колб, але гэта як ён расказвае, як расказвае генеральны дырэктар тэатра Кацярына Мікалаіўна Дулава, но гэта будзе нейкая новая, такая незвыклая дзея з выкарыстаннем класічнай сучаснай музыкі, беларускай, зразумела, музыкі і сучаснай харэаграфіі. Так што будзе на што паглядзець. І не толькі як спектакль пастаўлены проста да пэўнай даты, гэта сапраўды будзе высокамастацкі твор, ну і новае слова ў мастацтве. Нам паступаюць некаторыя пытанні ў чат ад нашых гледачоў, але я думаю, што мы часткова збольшага адказалі. Пытаюцца наконт правядзення мерапрыемстваў у Мінску 3 ліпеня. Мы назвалі найбольш галоўныя пункты, але вось таксама ёсць пытанне наконт манументаў. Будут ли возведены к 80-летию освобождения Беларуси какие-либо памятники и мемориалы? И вот здаецца, што ў плане я бачыў пункт на гэтую тэму. Ведаеце, у мінулым годзе быў праведзены конкурс на стварэнне так званага эскіза тыпавога помніка ахвярам генацыду. Гэтыя вынікі былі падведзены, эскізныя праекты аўтары перадалі, і правы, зразумела, на іх увасабленне перадалі ў нашы рэгіёны, і рэгіёны, хтосьці ў мінулым годзе, але большасць у гэтым годзе ці на наступны год займаюцца стварэннем такіх помнікаў. Таму вось такі праект агульнарэспубліканскі ён будзе. Вось пра гэта магу сказаць трывала, што такі праект будзе ажыццёўлены. Калі таксама ўзяць крыху шырэй сферу мастацтва, не толькі манументальнае, але і тое ж станковае мастацтва, мы бачым даволі актыўны зварот да ваеннай тэмы у гэтым кірунку. Прынамсі, плануецца, наколькі я ведаю, пленэры, і нават будуць закуплены некаторыя творы, прысвечаныя гэтай тэме для аздаблення устаноў культуры. Гэта будзе ўжо, напэўна, у нас 4-й год, калі Міністэрства культуры выдаткоўвае сродкі на правядзенне пленэраў.
гэта, ну, як правіла, па большасці гэта для маладых мастакоў, але далучаюцца да маладых мастакоў і іх настаўнікі. Былі ў нас уже пленэры прысвечаны юбілею фестывалю славянскай базары віцебскай, юбілеем Янкі Купала, Якуба Коласа. У мінулым годзе былі у тэмы пленэра сталі творы архітэктуры, якія былі адноўлены, рэканструіраваны за час нашай незалежнасці. Гэта быў пленэр прысвечаны юбілею Міністэрства культуры. Як гэта можа не сціпла звучыць, але ж справа была вельмі добрая. І ў гэтым годзе таксама будзе праведзены пленэр, прысвечаны 80-годдзю вызвалення Беларусі. Ну і па традыцыі працы з пленэра, ну, мастакі так самі дагаворваюцца паміж сабой, прапаноўваюць, што одну працу набываюць, а одну працу яны перадаюць у дар музеям. Так што таксама такая гісторыя будзе. Ну і яшчэ наступная такая добрая ініцыятыва з мінулага года – гэта стварэнне мастацкіх твораў по сацыяльна-творчаму заказу Міністэрства культуры. У мінулым годзе гэта былі жывапісныя работы з краявідамі розных рэгіёнаў. У гэтым годзе пашыраецца спектр твораў, тэхнік, відаў мастацтва, якіх можна працаваць, гэта яшчэ і графіка, і скульптура, але па заказах нашых рэгіёнаў, як правіла, гэта навучальныя установы мастацтва ў рэгіёнах, нашыя мастакі ствараюць творы, гэта былі запыты на пейзажны жывапіс, ці на выявы нейкіх дзеячак, якія звязаны з тым ці іншым рэгіёнам, і перадаюць Міністэрства культуры, набывае гэтыя творы і потым перадае іх на безвыплатнай аснове у установы адукацыі ў сферы культуры. Гэтая ініцыятыва таксама будзе працягнутаю і ў гэтым годзе. Ну і зразумела ж, тыя запыты, якія паступаюць, яны часткова звязаны і з падзеямі, з помнікамі, з манументамі Вялікай Адчайнай вайны ў тым ці іншым рэгіёне. Так што мастацтва, выяўленчае мастацтва ніяк не пройдзе міма знамянальнай даты. Гэта сапраўды выдатна, што мы не толькі зберагаем ранейшыя набыткі і савецкага часу, але і сёння даём прастору, у тым ліку і моладзі, каб выказвацца на гэтую святую і вельмі важную тэму для нашай краіны. Вялікі вам дзякуй, Ірына Владзіміровна, за тое, што пазнаёмілі нас з тым вялізным планам. Я хочу толькі нагадаць нашай шаноўнай публіцы, што вы можаце сачыць і ў газеце «Культура» за тым, якія найбольш яркія мерапрыемствы ладзяцца да адзначнай даты. Сачыце за сацыяльнымі сеткамі нашымі, Міністэрства культуры Рэспублікі Беларусь, і далучацца да ўсіх гэтых маштабных праектаў, каб засведчыць сваю адданасць памяці нашых продкаў, якія абаранялі нашу зямлю, якія падарылі нам сёння магчымасць жыць і ствараць, займацца творчасцю пад мірным небам. Дзякуй вам вялікі, Ірына Владзіміровна. Дзякуй, шаноўныя гледачы, і да сустрэчы ў прэс-клубе «Культура і мастацтва».